23 сакавіка 1918 года дзень падпісання Брэсцкага міра. Адна са знакавых дат гістарычнага мінулага горада. Усе добра ведаюць пра падзеі Першай сусветнай вайны, якая не абышла і берасцейскія землі. Перамовы аб падпісанні міру вяліся ў Белым палацы Брэсцкай крэпасці. З аднаго боку савецкая Расія, з другога краіны Чацвярнога Саюза – Германія, Аўстра-Венгрыя, Балгарыя і Турцыя. Гэты мір быў доўгачаканы, і адначасова гэта быў ганебны мір, які лічылі ў той час. Але іншага шляху ў той час не было, як заключаць мір, спыняць вось гэтую вайну, якая прынесла мільёны ахвяр. І, канешне, асабліва для Беларусі і для Брэста. Падобныя лекцыі ў сценах Брэсцкай абласной бібліятэкі імя Горкага праходзяць з пачатку года, калі установа распачала праект «Гістарычныя сімвалы Брэста», прымеркаваны да тысячагоддзя горада. На працягу года запланавана 4 лекцыі. Першыя 2 былі прысвечаны Брэсцкай бібліі і Брэсцкай уніі. Зараз чарга Брэсцкага міру. На протяжении каждой лекции экспонируется книжная выставка, она очень большая, на ней собраны уникальные материалы из фонда нашей библиотеки, и у всех присутствующих есть возможность ознакомиться с этими материалами, ну а также в библиотеке прорекламировать их, потому что тут действительно документы, материалы уникальные, включая фрагмент Брэсцкай Бібліі. Наступная заключная лекцыя запланаваная на восень. Тэма «Галоўная славутасць горада. Брэсцкая крэпасць-герой». Анастасія Куціч, Роман Філютіч, тэлерадыёкампанія «Брэст».